Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы сёння працягваем дэбаты. Палітычнае жыццё віруе за межамі Беларусі. А якое ж палітычнае жыццё ды без дэбатаў? Удзельнікі нашай праграмы спрачаюцца на тэмы, важныя для беларускага грамадства. Дэбаты адбываюцца па строгіх, ну ці не зусім строгіх у дадзеным выпадку будуць правілах. Па магчымасці мы будзем спрабаваць прытрымлівацца. У кожнага будзе час выказацца, раскрытыкаваць суперніка. А у нас сёння госці такія, якія гэта умеюць рабіць добра, крытыкаваць суперніка, адказваць на пытанні. Хто выглядае больш пераканаўча, вырашаеце вы. Галасаванне, галасуючы у чаце трансляцыі, а галасаванне пачнецца праз некалькі хвілінаў. Мадэрую дэбаты я, Зміцер Лукашук. Сёння у дэбатах сустракаюцца прадстаўнікі, можна сказаць, супрацьлеглых сілаў у новым складзе Каардынацыйнай рады. Гэта сябра фракцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду», палітолаг, рэжысёр, блогер, я думаю, можна працягваць, выкладчык, там яшчэ что-нибудь знойдзецца. Карацей кажучы, Андрэй Курэйчык. Добрый дзень, Андрэй. І добрый день. Сябра фракцыі Каардынацыйнай рады «Беларусы», гэта экс блок Пракоп'ева Ягорава, бізнесовец, блогер Аляксандр Кныровіч. Яшчэ раз прывітанне, спадары Андрэй і Аляксандр. Дзень добры. Так, як фармавалася кааліцыя большасці і ці сапраўды існуе праблема камунікацыі у дэлегатаў Каардынацыйнай рады? Як дэлегаты плануюць працаваць, калі пачынаюць з адмены усіх дакументаў, што рэгулююць працу Каардынацыйнай рады? У якім стане сёння беларускія дэмсілы і да чаго можа прывесці скандал у Каардынацыйнай радзе? Пра ўсё гэта літаральна праз некалькі хвілінаў. Я нават не ведаю, якім чынам нам вызначыцца, хто будзе першы выкладаць сваю пазіцыю. Можна было б кінуць манетку, але я нешта манетку з сабой не ўзяў. Так, у рэжысёра таксама няма. Добра, давайте на камень, ножницы, папера сыграем. Готовы? Да, оригинально. Давайте. Давайте. Раз, два, три. Нават не ведаю. Спроба два. Па выніку трох спробаў тады вызначым, хто будзе першым пачынаць. Раз, два, три. Так, Аляксандр выйграў. Яшчэ одна спроба. Раз, два, три. І зноў Аляксандр выйграў. Такім чынам, у Аляксандра Кныровіча права першага голаса, выступу. Ну что ж, для пачатку прашу выказаць сваё гледзішча і коротко абазначыць бачанне таго, что сёння адбываецца у Каардынацыйнай радзе. Пытанне будзе аднолькавае для абодвух. У нас, як я уже папярэдзіў, не будзе таких вось строгіх вельмі таймінга правілаў, але я попрошу вас, ну, неяк прытрымлівацца інтэлігентнага падыходу да спрэчкі, да дэбатаў, не цягнуць усю коўдру на сябе і прыблізна арыентуйцеся. Давайте першы выступ на 5-7 хвілінаў будзе у кожнага. Калі ласка, Аляксандр. Дзень добры, паважаныя гледачы. Сустракаемся ва аўторак, а не як звычайна у пятніцу. Ну, напэўна, так і трэба. І тое, што я уже казаў у пятніцу, зараз я павінен трохі паўтарыць, каб увесці у курс справы. З майго пункту гледжання адбываюцца, ну, ведаеце, мы павінны зараз уже і скончыць працу Каардынацыйнай рады трэцяга склікання, таму што сёння можна казаць аб тым, што тое, з чаго мы пачыналі, то не атрымалася. А пачыналі мы з таго, што Каардынацыйная рада павінна быць структурай з шырокім прадстаўніцтвам дэмакратычных колаў, якая не мае некага адзінага лідара, працуе пад адзіным там кіраўніцтвам кагосьці асобна. Таму што гэтая структура, канешне, была патрэбная не праз месяц, не праз год, а калі мы кіруемся ўсё ж такі стратэгія на некалькі гадоў. Таму што праз год, праз месяц нам патрэбны выключна дастаткова офіса Светланы Ціхановскай. Чаму я кажу, што можна казаць пра канец працы? Таму што адбываецца роўна, ну, тое ж самае, што адбывалася ў беларускам парламенце ў 95-96 годзе, калі у ёй, у гэтым парламенце, была большасць, якая паламала праз калена ўсе нормы, все правила, правы той меншасці, якая была ў гэтым самым парламенце. У нашай Каардынацыйнай радзе, дзякуй Богу, што гэта такі малы дзіцячы садочак все ж таки, а не сапраўдны парламент, адбываецца тое ж самае. Адбываецца, па-першае, парушэнне рэгламенту, які быў прыняты, пад які прыйшлі працаваць усе дэлегаты. Зараз, как бы, нягледзячы на проставую забарону для удзела у працы Каардынацыйнай рады, ў першую чаргу Павла Латушка, ён продолжае працу, ён продолжае галасаваць чамусьці, ён вядзе себе так, як быццам нічога не адбываецца. Но, па-другое, у гэтым пункце таксама немагчыма было скасаваць рэгламент, калі у тебя няма двух трацін галасоў. Галасаванне за скасаванне рэгламенту не адбылося, точнее, дакладней, яно адбылося, але яно не набрала двух трацін галасоў, і тым менш частка дэлегатаў сцвярджае, што няма ніякага ўжо рэгламенту у нас, мы працуем так, як вольныя людзі, як дзікія, ведаеце, не знаю, не ведаю хто, дзікія племёны, працуем як самі себе ўявілі. Гэта першая частка: у нас адбываецца парушэнне рэгламента. Другая частка — гэта, канешне, пачалася, ведаеце, скідванне непрапрацованых, вельмі дрэнных дакументаў на галовы дэлегатаў. Ведаеце, у нас ужо з'явілася такая дэлегацыя, не дэлегацыя, адміністрацыя прэзідэнта, ну, у данном выпадку Латушка, з якой выпадаюць дакументы. Ну, прыкладам з'яўляецца та самая дэкларацыя у дачыненні чалавека, якого збіраюцца экстрадаваць з Сербіі. Я павінен дакладніць, што у меня з ім адбылася размова, не просто для меня размова, я перед ним выбачыўся і паабяцаў не згадваць его імя, не казаць пра само становішча, якім апынуўся. Таму я кажу выключна пра самую дэкларацыю, пра якасць дакумента. Ведаеце, мы прынялі пустую дэкларацыю, звярнуліся да Еўразвяза 17 чэрвеня з прапановай зрабіць тое, што Еўразвяз зрабіў 13 чэрвеня ці 14, за 3 дні до таго, як мы прынялі гэтую самую дэкларацыю. Гэта падкрэслівае якасць. Ну і было яшчэ шмат прыкладаў, калі мне будзе час, я распавяду про гэты прыклад. Ну і трэцяе, канешне, гэта вельмі брудныя нападкі на частку дэлегатаў Каардынацыйнай рады, так званы булінг. Калі вы жадаеце з гэтым азнаёміцца ну, трохі больш падрабязней, я прапаную вам паглядзець эфір Розы Маратавны Турарбекавай, які адбыўся ў мінулы панядзелак, не учора, а недзе тыдзень таму. Там яна ўсё, как бы, все шчыра все распавяла. Таму зараз у нас, ведаеце, такое становішча, калі у нас есть вялікая пагроза, што Каардынацыйная рада трэцяга склікання будзе радай, якая такая кішэневая для кабінетаў, які ўваходзіць як Светлана Ціхановская, так Павел Латушка. Гэта не тое, пад што я падпісваўся, гэта не тое, у чым я збіраўся прымаць удзел, гэта не тое, над чым я працаваў больш як за месяц. Зараз есть невялікая, так, ведаеце, надзея на тое, што ўсё ж таки гэта становішча будзе вырашана праз галасаванне за новы варыянт статута, мы все ж таки пачнем працаваць, але і ў гэтым галасаванні зараз ёсць вялікія пытанні. Але я уже кажу доўга, прабачце, я зараз скажу тры пункты, по якім я буду ацэньваць працу Каардынацыйнай рады, а аб тым, што зараз адбываецца з галасаваннем, я скажу чуть праз некаторы час. Так вось, я буду ацэньваць і вам прапаную ацэньваць працу Каардынацыйнай рады праз тры пункты. Першае: калі пачыналіся выбары, была дамова паміж Аб'яднаным пераходным кабінетам, Каардынацыйнай радай і офісам Светланы Ціхановскай аб тым, што дэлегатаў будзе не 110, а ўсяго 80, таму што 30 месц — гэта месца для Грамадскай палаты НКО. Гэта для людзей, якія не будуць мець права голаса і не змогуць галасаваць і неяк уплываць на рашэнне, але яны змогуць працаваць у камісіях і вносіць свае прапановы. Гэта першае. Калі яна будзе створана і ці будзе яна створана? Другой момант — гэта справаздачнасць Аб'яднанага пераходнага кабінета перад Каардынацыйнай радай. Да яе засталось меней за полтора месяца, таму што ў мінулым годзе она была напярэдадні канферэнцыя «Новая Беларусь», і па выніках этой справаздачы Светлана Ціхановская прымала рашэнне, кадравае рашэнне. Гэта другое, пад чым трэба адзначваць, як працуе Каардынацыйная рада. Ну і трэцяе, найбольш галоўнае, гэта ўсё ж таки стратэгія 2025. Нам не прабачаць нашы гледачы наступныя трох, прабачце, двух крыжыкаў. Так не можа быць. І калі гэтыя тры пункты будуць не пачатыя, таму што мы пачынаем шмат чаго, калі яны будуць скончаны, калі яны будуць у некам выглядзе і калі гэта будзе эфектыўна, ну, я асабіста не ведаю, прабачусь перед тымі людзьмі, якіх пакрыўдзіла маё такое вельмі рэзкае стаўленне да канстытуцыйнага пераварота Каардынацыйнай рады. Калі яны не будуць выкананы, ну, гэта будзе відавочна і для вас, і для мяне, і для ўсіх астатніх. Дзякую. Дзякуй вялікі. Я заўважыў, 6 хвілінаў гаварыў, выступаў зараз Аляксандр Кныровіч. Гэта не азначае, што вы, спадар Андрэй, мусіце менавіта столькі, плюс-мінус, але вось дзесьці у гэтых межах. Так што, калі ласка, тое ж самае пытанне, ваше бачанне таго, што сёння адбываецца ў Каардынацыйнай радзе ад Андрэя Курэйчыка. Да, спасибо огромное. У меня абсолютно обратный взгляд на то, что происходит в Координационном совете. То есть после катастрофического второго состава, который просто был катастрофой, и цифра 6700 человек проголосовавших – это отражение работы второго состава Координационного совета в значительно большей степени, чем даже репрессии или что-то такое. Да? После катастрофического лидерства Андрея Егорова, которое привело к тому, что делегаты десятками выходили из этого совета, хлопали дверьми, и все помнят эти кейсы, когда уходили и главы комиссий, и простые делегаты, и фактически целые фракции, потому что не могли работать, и вице-спикер Елена Живоглот. Бежали оттуда все, потому что это было проклятое место. Я оставался, чтобы просто выключить свет за ними. Вот после того ужаса, который был построен на абсолютно тоталитарном правлении Егорова, и его авторитаризм легко проверяется, потому что сам Александр свидетельство этого авторитаризма, будучи уже не членом КС, его личным решением Егорова включили в чат КС без какой-либо консультации. То есть просто там плевалось на все правила, абсолютно. Устав, который был принят, чудовищный, противоречивый, на самом деле содержащий огромное количество просто юридически кривых норм, и был принят, конечно, под одну основную силу. Да? И поэтому то, что этот устав приостановлен, не отменен, вас вводят в заблуждение, когда говорят, что он отменен. Он не отменен, он приостановлен. Кстати, термин «приостановлен» был взят из положения о мандате, который был принят за один день до окончания каденции именно фракции господина Кныровича. Там они приостанавливали мандаты, но теперь приостановили устав. Вот такой термин, это они придумали такой термин, они его использовали, ну, теперь вот он, этот термин, к ним вернулся. Вот, поэтому устав абсолютно законным образом приостановлен. Для этого не требуется никаких двух третей голосов. Я вам зачитываю просто прямо. Вы можете зайти на сайт Координационного совета, открыть устав и увидеть, что для того, чтобы как бы решение было принято двумя третями, это должно быть решение, которое касается либо изменения устава, либо принятия нового устава. Ни приостановка, ни, кстати, даже отмена этого не требует. Вы можете сами, вот любой человек нормальный может пойти и почитать. То есть люди придумывают себе нормы, просто из головы. Берут и придумывают. Поэтому устав этот приостановлен, идет работа над новым. Я думаю, что он будет гораздо лучше из того проекта, который я даже вижу вот на нашей фракции, обсуждается, он будет гораздо лучше. И, конечно, когда тут после Егоровщины кто-то рассуждает о демократии, ну, это просто смешно. Теперь по культуре. Не я, господин Кнырович написал в чат КС извинения по поводу своего кислотного поведения и буллинга в отношении других участников КС. Он извинялся. И Я ни слова не говорил так про буллинг. Спадар Александр, спадар Александр. Кислотное, прямую кислотное, Стоять, Андрей, не надо врать. Еще раз, кислотное поведение. Вы написали, что вы вели себя Да, но про буллинг не Все, было. Хорошо. Ни одного Хорошо. Слова я в отношении ни одного делегата не говорил. Да, не в одна. Почитайте, пожалуйста, сами чат КС и почитайте, что писал Александр в отношении других делегатов. Я думаю, вы сделаете свой вывод. Но дело не в этом, а в том, что наконец-то должен заработать не назначенный, не самоназначенный, не как-то сконструированный, а избранный орган. Люди сделали свой выбор, люди выбрали те силы, которые должны проводить реформы КС, люди выбрали Павла Латушко. Они выбрали его. Они проголосовали за него гораздо больше, чем за ваших прекрасных лидеров. Они его выбрали. Не уважать волю избирателя, плевать на нее, пытаться сказать избирателю: «Ты неправильно выбрал, мы тебе поставим лидера. Мы, Егоров, Прокофьев, Кнырович, тебе расскажем, кто у тебя будет лидер». Вот это в их представлении демократия. Прекрасная демократия. Причем принимают они это положение незаконно, за день до окончания каденции, когда устав в пункте 2.2 прямо запрещает принятие каких-либо решений, касающихся мандатов, менее чем за 3 месяца до окончания каденции. Опять же, любой человек может пойти и посмотреть. То есть люди сами на свой собственный устав плюют, но при этом другим рассказывают, как он важен, как его надо исполнять. Конечно, никакого конституционного переворота тут не было и быть не может по одной простой причине. Конституция – это то, что распространяется на всех, а это внутренний регламент. То есть в Раде украинской есть внутренний регламент, в немецком парламенте есть внутренний регламент. Никто про них даже не знает. И, конечно, они меняются. Их каждый новый состав меняет в тех положениях, которые нужно под их работу. Это внутренний документ для собственной работы. Никакой конституции, никаким там, государственным законом это не имеет никакого отношения. Это то же самое, что, я не знаю, устав в фирме, да, там, или регламент заседания какого-то. Это внутренний документ. Его пришли новые люди, избранные, в отличие от назначенных. Увидели все эти противоречия, увидели качество этого устава, да, предыдущего, чудовищное. Вот я просто как человек, который юрфак закончил с красным дипломом, могу сказать, что, ну, это двойка, просто двойка была бы. И взяли и сейчас работают над новой редакцией. Ничего в этом нет. Ни страшного, ни плохого. Это нормально, как и нормально то, что мы обязаны уважать выбор избирателя и не пытаться против своих политических конкурентов интриговать абсолютно грязными, незаконными методами. Это некрасиво, и это все видят. Спасибо. Дзякуй вялікі. Ну што ж, па сваёй асноўнай пазіцыі, бачанні працэсу, які адбываюцца ў Каардынацыйнай радзе, выказаліся абодва нашыя спікеры, Аляксандр Кныровіч і Андрэй Курэйчык. Зараз вось запущена ў чаце галасаванне. Калі ласка, цягам усёй наших праграмы, ўсіх дэбатаў будзе гэта галасаванне быць тут размешчанае ў чаце. Калі ласка, галасуйце. Спадар Аляксандр, усё ж такі, от бачыце, аўтарытарызм, слова, якое гучала у дачыненні як да Каардынацыйнай рады другого склікання, так і зараз да Каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Я папрашу вас усё ж такі больш аргументавана сказаць, вот у чым аўтарытарызм. Вот ёсць фракцыя большасці, вот ёсць большасць, ёсць лідар гэтай большасці, яны как бы карыстаюцца тым, што яны большасць, ну, как бы спрабуюць свае ініцыятывы прапіхнуць наперад. У чым тут аўтарытарызм? Калі ласка, аргументавана, па фактах. Ну, па-першае, я хацеў бы удакладніць усё ж такі. Лена Жываглод як віцэ-спікер сышла з Каардынацыйнай рады, не маючы ніводнай прэтэнзіі да спадара Егорова. Яна сышла, калі скончылася яе кадэнцыя, таксама і я абвесціў аб тым, што буду сыходзіць 8 лютага 2024 года. Таму яе сыход. Живоглот ушла гораздо раньше, а не в конце каденции. Лена Живоглот ушла 8 лютага, 8 февраля. Выключна, Андрэй, ну, можам удакладніць у чаце, але я, слухайце, ну, я дакладна гэта помню. Ну чаму вы так? Я дакладна помню, гэта было сканчэнне кадэнцыі, я напісаў о том, что всё, яна для сябе далей не бачыць шляху. Пасля 8 лютага яна сышла, зрабіла сваю працу, перадала ўсе свае напрацоўкі іншым і пайшла, не маючы ніводнай прэтэнзіі да спадара Егора. Адзіная кіраўніца міжнароднай камісіі, не, я не маю магчымасці, не маю права, напэўна, называць яе прозвішча, але ўсё ж таки, раз Андрей казаў, так я павінен сказаць об этом, таксама сышла не з-за таго, што яе былі нейкія праблемы з Егором. Яна сышла пасля працы над стратэгічным дыалогам, таму што не пабачыла вынікаў гэтай працы, а гэта была праца, ну, напэўна, там двухмесячная праца, у тым ліку вялікай колькасці дэлегат. Я удакладню гэтыя два факта, каб было зразумела, што гэтыя сыходы некаторых дэлегатаў былі, там можна абмяркоўваць нейкія іх погляды, але ўсё ж таки сыходы знакавых асоб з Каардынацыйнай рады не адбываліся таму, што ёсць нейкі аўтарытарызм Егорова і быў такі аўтарытарызм Егорова. І цалкам я прапаную абмяркоўваць не тое, што было ў Каардынацыйнай радзе другого склікання, я уже скончылася 12 чэрвеня. Я прапаную абмяркоўваць ўсё ж таки будучыню. Што ж датычыцца аўтарытарызму, ну, зараз он праяўляецца ў наступным. Павел Латушка не мае магчымасці по таму статуту, по якому ён быў абраны на пост, ну, дэлегата Каардынацыйнай рады, прымаць удзел паседжаннях. Не мае магчымасці. Ему наўпрост забараняе рэгламент, у тым Ничего не забараняе наўпрост. Прабачце. Ничего. Андрей, вы говорите или я? Ну, пожалуйста, ну просто вы говорите. Хорошо, прочитайте пункт, где ему забараняе регламент принимать участие. Андрей, рэгламент, статут сённяшні забараняе чальцу Каардынацыйнай рады, прабачце, чальцу Аб'яднанага пераходнага кабінета з правам голаса быць дэлегатам Каардынацыйнай рады. Извините, но он приостановлен. Гэта азначае у тым ліку і выконваць абавязкі дэлегата, у тым ліку і галасаваць. Я інтэрпрэтую гэта так, вы інтэрпрэтуеце па-іншаму. Нам это вядома абодвум, болей за тое, ведаеце, ну, гэтаму аўтарытарызм, што ён кажа аб тым, што я магу гэта рабіць і я буду гэта рабіць. І, канешне, гэтая праява для меня, ведаеце, яна базуецца не на сэнсе. Ну, кому патрэбен голас Павла Латушка, калі идет абранне прадстаўнікоў у Брюссель ці кудысьці яшчэ, дзе там заведама 80% дэлегатаў, у тым ліку я, галасую за прадстаўніка НАУ, за прадстаўніка супрацьлеглага бока, каб паехала спадарыня Анжеліка. Нахрена ламаць праз калена і прымаць удзел у гэтых галасаваннях, когда вядома, што гэта будзе нагоды для спрэчак? У гэтым ёсць ужо аўтарытарызм. Аўтарытарызм у першую чаргу праз намаганне зламаць праз калена. Дзякуй Богу, у нас зараз праявілася здаровая сіла. Гэта была моладзевы наступ, гэта быў спадар Алесь Лапко, які ўзяў на сябе ініцыятыву ўсё ж таки, каб мы працавалі у рамках статута. У рамках статута ён как бы зрабіў працоўную групу, у якой удзельнічаюць все, у тым ліку удзельнічаем і мы. У нас не было жадання удзельнічаць в нейкіх таких дзіўных структурах, якія рабіліся па-за межамі Каардынацыйнай рады. Але ў гэтай структуры мы удзельнічаем, вносім свае прапановы, і яны будуць, но яны зараз ужо ёсць, магчыма, мы аб іх яшчэ пагаворым. Таму першае — гэта, конечно, ламанне праз калена статута. Ну і другое, конечно, ведаеце, гэта не можа быць не пра аўтарытарызм, но вось спадар Андрей казаў пра тое, што ён выставіў 2 бала статут Каардынацыйнай рады. Но, блин, ведаеце, я адзін раз за ўсё гэта, за ўвесь гэты час я напісаў матам, расійскім матам, я два раза, гэта беда, таму што матам, таму што расійскім у чаце. І я напісаў у чаце матам, таму што я пабачыў дзіўны дакумент, які прыйшоў ад фракцыі Латушка, які назваўся «Часовае правіла працэдур». Там было 14 ну, граматычных памылак. Там былі рэчы, якія зусім не маюць дачынення да нашай працы. Там былі пераклад праз Google Translate і много чаго, і шмат чаго яшчэ. Гэта не мае дачынення да аўтарытарызму, але гэта мае дачыненне да якасці працы. Таму вось так у меня гэта выглядае. Ну і ведаеце, давайте я закіну маленькі такі наперад, маленькі такое пытанне. Вось у чым аўтарытарызм? Ёсць такое паняцце «рэйтынгавае галасаванне». Яно зараз прапісана ў статуце, калі мы абіраем спікера і віцэ-спікера, было прапісана рэйтынгавае галасаванне. Тое, што Павел Латушка, ну, не мае магчымасці разабрацца, што гэта такое, не мае магчымасці адчыніць інтэрнэт, как бы, і ну, как бы, маючы такі сталы ўзрост, все ж таки зразумець, як гэта адбываецца ў іншых краінах, ну, гэта ягоныя праблемы. Але гэты механізм абароны правоў меншасці. Гэты механізм азначаў, што калі будзе абраны ад большасці будзе абраны спікер. то вельмі вялікая верагоднасць того, что віце-спікер будзе абраны ад апазіцыі, ад меншасці ў Каардынацыйнай радзе. Гэты механізм убудаваны. Ён нам, калі мы былі большасцю, як кажа Андрей, ніяк не перашкоджваў працаваць. А зараз вызначаецца, што ён перашкоджвае. Зараз трэба скасаваць гэты механізм, каб Павел Латушка меў магчымасць сказаць: «Ну, я ж вам прапаную некую пасаду другога віце-спікера». То бок адбываецца тое, што адбываецца ў звычайных, ну, дзякуй Богу, я падкрэслю, гэта ўсё ж таки наша дзіцячая пляцоўка по парламентарызму. Но адбываецца менавіта тое, што адбываецца ў такіх краінах, як Беларусь, калі большасцю был абраны Лукашенко, а потым ён правам гэтай большасці скасаваў усе нормы. Так? То бок, ведаеце, вось ёсць убудаваны механізм абароны правоў. Гэта то самае рэйтынгавае галасаванне. А ёсць: я вам прапаную абарону правоў меншасці. Вось так. Гэта і ёсць гэты самы аўтарытарызм. І да гэтага ідзе. Паглядзім, як будзе адбывацца галасаванне менавіта по гэтаму пункту. Паглядзім, ці будзе скасаванае гэта рэйтынгавае галасаванне, якое абараняе права меншасці і абараняла іх у Каардынацыйнай радзе другого склікання. І што будзе з гэтай нагоды. Дзякуй, зноў шмат гавару, таму спыняюся, даю слово суразмоўцу. Дзякуй вялікі, спадар Андрей. Ну, я не ведаю, ці ёсць тут сэнс, каб вы вярталіся да аргументацыі таго, што Егораў быў аўтарытарным кіраўніком Каардынацыйнай рады 2.0, таму што Каардынацыйнай рады 2.0 ўжо в прынцыпе как бы няма. Таму я не ведаю, калі в прынцыпе хочаце, можете гэтую тэму закрануть. Я Калі не, то можете адказаць на тое, что закінуў уже спадар Александр, і можа Да, быть это я могу. І можа быть, я ад сябе просто дадам, маю цікавасць задавольце, таму што гэта было ўзгадана про адмену статута і рэгламента ось колькасцю галасоў двух трацінаў, але двух трацінаў не набралі, таму не адмянілі, а приостановили, прыпынілі дзеянне. Такі вот да вас як да палітолага: вам не падаецца, что это такі палітычны хітрык: не можем адмяніць, таму взяли прыпынілі? Ну, мы не собирались отменять, мы приостановили до разработки нового. Вот и все. Потому что у устава есть, извините меня, он должен один переходить в другой. Вот и все. Но те пункты, которые мешали работать этому составу, они просто приостановлены, все. Поэтому мы его приостановили. Спокойно Павел Павлович принимает участие в работе, в заседаниях. Алина, дорогая Ковшик, принимает участие в работе, в заседаниях, голосуют. И это показатель демократии, потому что это знак уважения к их избирателям, повторяю. Не к людям, которых сейчас нет уже в КС. Как вы правильно сказали, КС 2.0 нету. Те, которые принимали те правила, их уже нету в большинстве своем в нынешнем составе. А есть избиратели, которые выразили свою волю и сказали: «Мы вот этих людей хотим. Мы хотим, чтобы эти люди принимали решения, голосовали, работали на заседаниях, и никакие политические конкуренты не должны вставлять им палки в колеса. Просто потому, что они проиграли, и как бы надо как-то отомстить, надо как-то отомстить, надо вставить палочки в колеса». Мы понимаем это. Эта логика прекрасна. Вот, она, причем, ну, как бы мы нарушим устав, мы примем это положение с нарушением устава, но потом вам будем тыкать, как вы нарушаете устав. Сейчас никто устав не нарушает, потому что он приостановлен. Его вообще невозможно нарушить. Он приостановлен. Теперь по поводу рейтингового голосования. Конечно, оно будет отменено. Конечно, 100% оно будет отменено, потому что голосование за спикера и вице-спикера должно отражать реальный количественный состав КС. Да, есть крупнейшие фракции, это блок Павла Латушко, есть другие фракции, которые тоже имеют право, может быть, объединившись, предложить своего вице-спикера. «Европейский выбор», «Воля», «Незалежные белорусы», блок Татьяны Мартыновой, если они объединятся, они могут предложить своего вице-спикера. А что, почему они должны быть лишены этого? Где это написано? Что это за бред, что другие, более маленькие фракции вот будут сидеть кнырочь, говорить: «Вам нельзя, только от нашей пойдет, потому что мы оппозиция»? Подождите, у нас нет официальной коалиции. Она отсутствует. Официальной одной коалиции большинства нет. Мы объединяемся с точки зрения взгляда на те или иные вопросы. Да? Фракции, списки объединились по тому вопросу, по другому вопросу и проголосовали иначе. По третьему еще как-то иначе. И каждый конфигурация вот этой работы, она выстраивается, исходя из реального наличия голосов. То есть, если за Павла Павловича будет, за кандидатуру из блока Павла Павловича будет большинство голосов за спикера, он станет спикером. Если большинство голосов будет, там, не знаю, за Кабанова из списка «Воля» на вице-спикера, он станет вице-спикером. Все, это просто объективная история, потому что внутри парламента решения принимаются так. Если кто-то рассказывает вам про то, что рейтинговым голосованием избираются, я не знаю, вице-спикеры, ну каких парламентов? Давайте посчитаем, в каких парламентах вице-спикеры избираются рейтинговым голосованием, а в каких парламентах европейским, обычным. Ну, 95% будет обычным голосованием. Нигде этого нет. Это все механизмы, встроенные для защиты одной единственной политической силы. Вот и вся история. Спасибо. Александр, ёсць што? Вы так эмацыйна просто рэагавалі на словы, тварам рэагавалі, так что, может, зараз словамі адрэагуеце? Ну, конечно, ну глядзіце. Аб чым кажа мой суразмоўца? Будзе спікер. У нас большасць, прагаласуем, поставим свой спікер. Трэба будзе віцэ-спікер. У нас большасць, прагаласуем, поставим свайго віцэ-спікер. Трэба будзе кіраўніцтва міжнароднай камісіі. У нас большасць, прагаласуем, поставим сваё кіраўніцтва міжнароднай камісіі. Трэба будзе кіраўніцтва камісіі по правам вязня. Поставим сваё кіраўніцтва. Трэба будзе прыбіральшчыца у Каардынацыйнай радзе. Поставим сваю прыбіральшчыцу. Вось так выглядае абарона правоў меншасці у варианте, прабачце, я не могу не смеяться. Не, а вы хотите, чтобы Потому это было что так? Вы должны ставить вице-спикера, прыбіральшчыцу и все. Нет, Ну, а так на каком основании, если вы проиграли выборы? Гэта здзек з дэмакратыі. Андрей, мы не проиграли выборы. Проиграли бы. Тое, что с 6 тысяч голосов за коалицию Павла Латушки проголосовало на колькі? Трохі более 2000, за 2000, 2100. а за нас проголосовало трохі больше за одну. Так мы павінны абмяркоўваць, чаму проголосовало 6723 человека, а не Это к мериться Егорову. тым, Это к Егорову. Почему а не мериться тым, так мало? а не мериться тым, что у нас вось такая большасць, і цяпер мы будем прызначаць прыбіральшчыцу ў Каардынацыйнай радзе. Я менавіта об этом кажу, і мне вельмі падабаецца, што мой суразмоўца настолькі шчыры, што ён кажа об этом наўпрост, што ніякага шырокага прадстаўніцтва дэмакратычных колаў у ніякай Каардынацыйнай радзе ўжо ніколі не будзе. А будзе Почему? кабінетная большасць, таму што Неправда. Потому что вы не будете, вы не збіраецеся улічваць ніякія правы ніякай меншасці. Вы Конечно. збіраецеся кіраваць кабінетнай большасцю Ціхановскай і Латушка, і гэта будзе карманная структура, і праз 2 гады, ну ведаеце, у меня вельмі недобрыя адчуванне ў гэты момант, вельмі недобрыя. Я буду рады памыліцца. І я уже казаў, что я буду ацэньваць працу гэтай Каардынацыйнай рады по тром пытанням. Из какой структуры пришел Егоров в Координационный совет? Где он работал? Андрей, я вас не... Ну, давайте я договорю все ж таки. Три питання. Фармаванне грамадскай палаты НКО, справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета перед КС, КР, прабачце, і стратэгія з 2025. Гэта все, што меня зараз хвалюе. Тое пытанне, якое у меня яшчэ ёсць наконт вось той працы, якая ідзе зараз, мне падаецца, зараз разам з скасаваннем рэйтынгавага галасавання, якое абараняла права меншасці, не ў рэжыме «я вам прапаную», а ў рэжыме прапісаных правіл унутры гэтай структуры, якая ўсё ж таки такая структура, як ёсць, не ўплывае наўпрост зараз на жыццё беларусаў, але яно все-таки ёсць. Зараз са скасаваннем гэтых. Балансіраў, якія не перашкаджалі чамусьці большасці ў мінулым складзе, а зараз перашкаджаюць большасці. Не ведаю, чаму так адбываецца. Так вось, разам з гэтым збіраюцца весці. Андрей, вы мне прабачце, поправьте меня, калі я буду нешта недакладна казаць, но збіраюцца ввесці прыгоннае права для дэлегатаў. Адной з прапановай з, мне здаецца, з боку Павла Латушка, але ўсё ж таки, да, прапаную неяк пракаментаваць. Адной з прапановай блоку з'яўляецца забарона перахода дэлегатаў з адной фракцыі ці спіса у іншай фракцыі ці спісы. Я калі гэта прачытаў, у меня, ну, ведаеце, меня откинуло на 150 гадоў таму, на тыя часы, калі ў Расійскай імперыі было тое самае прыгоннае права. Андрей, я памыляюся ці гэтая прапанова ўсё ж таки была внесена і вы будете галасаваць менавіта за гэтае прыгоннае права? Вы памыляецеся. Эта прапанова была не от нас, и мы за нее голосовать не будем. Дзякуй вялікі. Будем разбираться. Да, теперь у меня Значит, вопросы. Могу я тоже три вопроса задать? Калі ласка. Конечно. Да. Ну, да, прабачце, Значит, мне не было пытання до вас. Значит, Давайте. Да, понятно. Ну, вот, господин Кнырович говорит про справаздачу. Мне это очень нравится тема. Я и очень люблю справаздачи. Вот, например, в процессе избирательной кампании господин Кнырович и его босс Андрей Горов заявили о трате денег 80 тысяч долларов на координационный совет. Рассказал прямо на Еврорадио про 80 тысяч долларов. А господин Кнырович говорил, это немного, это мелочи за полтора года. Потом Андрей Егоров рассказывал, что на конференцию, которая прошла в Варшаве, были потрачены еще 80 тысяч долларов. Да, вот так она стоила. Было закрытое у нас, закрытый Zoom. Вот, хотя эта информация тоже проходила по документам, что эта конференция стоила столько денег. И когда были попытки выяснить вообще источники этих денег, и как они проводились, и как они проходили, тут мы натолкнулись на непробиваемую стену. Господин Егоров сказал, что эти деньги шли через физических лиц и некоторые организации, но назвать эти организации он не может. Хорошо, спросили про источники денег. Он говорит: «Я не могу назвать имена доноров, доноры против». То есть что это означает? Что господин Егоров развел такую финансовую деятельность вокруг Координационного совета, но самому Координационному совету ничего про это рассказывать не хочет. Как вы видели письменную справаздачу, там просто написаны суммы, ничего больше. Ниоткуда, никуда, ни через что у КС своего юрлица нет. Вот мой вопрос. Может быть, господин Кнырович, как человек максимально приближенный и был личным помощником Андрея Егорова, и под этим ником сидел не очень законно в чате Координационного совета, даже после того, как вышел из него, знает. Так все-таки откуда эти деньги и через каких физических и юридических лиц эти деньги проходили? То есть одно пытанне у вас, вы казалі три, ну, пакуль одно или па чарзе? Пока, ну да, это сложное пытанне. Ну, мне кажется, сейчас не смогу получить на него ответ, но давайте попробуем. А вдруг? Чаго тут складана? Не бачу Еще нічого раз. складанага. Какие организации Не-не-не-не, выделили 80 тысяч долларов? Не трэба паўтараць. Не бачу нічого складанага ў гэтым пытанні. Тое, што мне вядома, выглядае наступным чынам. У Каардынацыйнай радзе ёсць сакратарыят, якога ёсць некая працоўная група, медыагрупа, якая атрымлівае невялікі заробак. І ёсць частка бюджэта з названай сумы, я не могу подтвердить, там 80 ці Вы ее 60. назвали. Я не 60 могу тысяч евро, это 80 тысяч, 60 чем-то тысяч евро, это там, я в долларах, извините, я из Америки. Чамусь я памятаю 60 тысяч евро, і, здаецца мне, по сённяшняму курсу 60 тысяч евро, даже если гэта 66, 80 тысяч долларов не атрымліваецца. Но гэта уже Ну, хорошо. калькулятор. Так вось, наколькі Так мне откуда эти деньги? Андрей, наколькі мне вядома, частка денег атрымлівалася і людзі атрымлівалі заробак за працу ў медыакамандзе. Откуда они? Частка грошай была выдаткавана на сумесныя мерапрыемствы. Іх было там ці адна, ці две, ці тры, не ведаю, за год. Так откуда они? Я падкрэслю, што ні адзін дэлегат Каардынацыйнай рады, у тым ліку і спікер, і віцэ-спікер, не атрымліваюць заробкаў і не маюць нічога, вядома, не маюць нічога з гэтых. Откуда эти деньги? Далей, мне вядома, што вы бачылі справаздачу і Там што не вы написано. бачылі. Источники там не написаны. Ну, гэта уся інфармацыя, якой я валодаю. Я ніколі не бачыў ніякай справаздачнасці іншай, я ніколі не задаваў гэта пытанне, і мне, ведаеце як, мне Интересно, откуда деньги, да? Цікава, чаму, слухайте, ну, мне цікава ли мне, кто выкарыстоўвае деньги, грошы на аренду памяшкання, на Не, откуда они? Откуда? Из какого источника они? Вам не интересно? Мне асобна, ну, конечно, не цікава. Ну, хорошо. Я не бачу. А нам будет интересно. И я думаю, что мы, конечно, попробуем сделать Я не аудитор. Аудит. Я не з'яўляюся аўдытарам. І мне здаецца, у вас ёсць магчымасці. Вы зараз, як вы кажаце, мы большасць, ну, рабіце. Разбирайтесь. Конечно. Ну, я просто спросил, вдруг вы знаете. Ну, оказывается, нет. Гэта была ўся інфармацыя, якой я валодаю. Мне не было гэтых пытанняў. Да спадара Егорова, мне здаецца, ён не размяркоўваў. Хорошо, второй мой вопрос. Все понятно. Ага. Все понятно. Давайте. Второй мой вопрос. Скажите, пожалуйста, в каких странах применяется рейтинговое голосование при избрании спикеров, вице-спикеров в парламенте? Наогул не ведаю гэтых краін, не То есть это какая-то не очень известная практика, иными словами. Не ведаю ніяк, мне не цікавіць гэта пытанне. Понятно тоже. То есть, опять же, когда ссылаются на парламентаризм, парламентаризму это не имеет никакого отношения, потому что не могут назвать ни одного парламента, где это происходит. Окей. Да, я понял. У нас пытанне было у балансе. Гэта баланс работал. Не, у вас работал, да, все понятно. Рады другого склікання, і чамусь ён перастаў работать в Каардынацыйнай радзе трэцяга склікання. Я вам уже показал, что скасаванне гэтага баланса праводзіць до того, что вы маеце магчымасць прызначыць прыбіральшчыцу Каардынацыйнай рады. Гэта дастаткова. Ну, еще раз, решения принимаются, это записано даже в старом уставе, и, поверьте, останется в новом, простым большинством голосов по всем вопросам, кроме тех, где требуется 2/3, а именно изменение или принятие нового устава. По всем остальным принимается простым большинством голосов. И так во всем мире. Извините за это. Очень извиняемся. И я думаю, избиратели очень извиняются Андрей, за это. Это працуе по-іншаму. Таму мы с вами уже паразмаўлялі. Это у вас працуе все по-іншаму, я понимаю. Мне Но вот как доходит до конкретных вопросов, зарабілі свае асабістыя выводы. Я падкрэслю яшчэ раз, что на гэтых умовах ніякага шырокага прадстаўніцтва дэмакратычных колаў у Каардынацыйнай радзе. Извините, широкое представительство сформировали избиратели, выбрав тех или иных людей, и это уже широкое представительство. От добровольцев до интеллигенции, от академиков до политиков, от журналистов до блогеров. Они уже в Координационном совете, они уже Вы можете сколько угодно поливать это, третий состав грязью, но это выбор избирателей. У вас было третье пытанне. Давайте третье пытанне. Третий вопрос. Хорошо, давайте так. Скажите, пожалуйста, в большинстве парламентских демократий министры являются членами парламента или нет? У нас другая система. Об этом У вас другая система. У нас вельмі падрабязна аб гэтым напісана у артыкуле вельмі дасведчанага чалавека. Я наших гледачэй адашлю гэтаму артыкулу, таму што у першы раз нехта напісаў аб гэтым не з пункту гледжання, но, ведаеце, я таксама калісьці ухожу в такія, ведаеце, папулісцкія нейкія рэчы, мне в этом вядома. Прачытайце тое, што напісаў Павел Вусаў, ён вельмі дасканала апісаў тую сістэму, якая працуюць у нас, и тая система, якая может быть іншая. Еще раз, я ж не про у нас, я спрашиваю. В В большинстве парламентов. В сённяшняй нашай сістэме праца пастрою пабудавана павінна быць по-іншаму. Дякую. Еще раз, в большинстве парламентской демократии. Вопрос про это был. Вы вопрос услышите, пожалуйста. В большинстве парламентских демократий министры являются членом парламента? Кто является головой державы у парламентской демократии? Президент, может быть? Нет. Или, извините, в Литве парламентская демократия. Премьер-министр. Польша, нет, глава государства – это президент, извините меня. Ну, так это, вот, прочитайте Конституцию. Андрей, у нас, я еще раз подкреслю, для наших глядачей. То есть вы не отвечаете на вопрос. Просто вот я вам задаю вопрос, Павла, вы говорите про что-то другое. Чаму тое, что зараз намагаецца задаць у вельмі крывым выглядзе мой суразмоўца, не мае дачынення да нашага, ну, зараз існавання у дэмакратычных колаў і пабудавання таких протадзяржаўных структур. Нет, а я считаю наоборот. Как раз что произошло и почему это очень хорошо для нашей демократии и очень хорошо для избирателей. Потому что сейчас у двух министров, у Павла Латушко и у Алины Ковшик, появилась дополнительная легитимность. У них есть легитимность от Светланы Тихановской, которые назначили в кабинет, и легитимность от избирателей, которые их выбрали в Координационный совет. Это только лучше для всего демократического сообщества. Дополнительная легитимность. Поэтому, конечно, я отвечу на вопрос, потому что вот Александр с него соскакивает. В абсолютном большинстве парламентских демократий мира министры являются членами парламента, полноценными членами парламента. Они не могут занимать должность спикера, вице-спикера, это правда. Но обычными членами парламента является премьер-министр Британии, премьер-министр Канады, Австралии, Польши, Литвы, Чехии и абсолютного большинства. Если наша задача строить парламентскую демократию, а извините меня, от президентской республики мне уже вот здесь. И я считаю, что белорусы должны переходить от президентских форм правления к парламентским. Это является замечательным, важным шагом вперед. Подожди, прабачце. Гэта ваша заява афіцыйная ад блока, першае пытанне, і другое: гэта азначае, што вы супраць лідарства Светланы Тихановской? Як Нет, абсолютно нет. Извините меня. Президент Литвы утверждает правительство Литвы. Прабачце, а як вас зразумець тады? Нет, еще раз, я вам объясняю, как это работает в парламентской демократии. И зрителям тоже, это интересно. Парламент выбирает, избиратели выбирают парламент. Парламент формирует состав правительства. И в любой парламентской демократии президент или король или королева, где как, да, они это правительство назначают. То есть в Литве формирует состав правительства победившая коалиция, а назначает его, да и не только в Литве, везде, да, президент, который, кстати, может и завернуть иногда, да, или назначить там несколько своих министров по своей сугубой компетенции. Например, там службу безопасности Литвы назначает президент. Поэтому ничему это не противоречит. Абсолютно наоборот, это дает дополнительную легитимность. И это означает, что парламент может иметь своих министров в кабинете. И для нас это очень важно. И этот механизм должен только расширяться. Именно Координационный совет должен предлагать состав кабинета. А Светлана Тихановская, так мне бы хотелось, должна его утверждать. Яшчэ раз адашлю нашы гледачы да вельмі добрага артыкула Павла Вусова, які падрабязна і на падставе ўсё ж такі прававых нормаў і параўнання з рознымі краінамі апісвае, чаму тое, што зараз адбываецца, не можа і не павінна працаваць у нас, бо у нас есть абраная лідарка Светлана Ціхановская, і у нас той самы кабінет павінен фармавацца трохі па-іншаму. Мне вельмі Ну, мнение Павла Усова. Мне вельмі дзіўна, что з вашего Это не Библия Господа Бога. Так, шаноўнае спадарства, я вас пераб'ю на хвіліначку, таму што неяк вы тут уже пішуць мне гледачы, а ці будзе Зміцер нарэшце. Таму хоць мы і памянялі фармат наших дэбатаў, я мушу вярнуцца, і я хацеў бы закрануць з вами вось такую тэму, якую я агучыў у сваім вітальным, так бы мовіць, слове. Гэта праблемы камунікацыі, і гэта датычыцца таго, як зараз, вот патлумачце мне, калі ласка, як зараз працуюць над дакументамі, на тым же самым новым статутам, новым рэгламентам ці яшчэ якімі іншымі там зваротамі, ініцыятывамі і гэтак далей. Я зайшоў, я как бы прысутнічаю у тэлеграм-канале, ў чаце Каардынацыйнай радзе без права голаса, але магу сачыць за тымі дыскусіямі, якія там адбываюцца, і я не магу зразумець, якім чынам зараз ідзе нейкая там праца над любымі нейкімі ініцыятывамі, дакументамі і гэтак далей. Я бачу, што Артём Брухан выйшаў з ініцыятывай нешта там распрацаваць, нейкае. скажем так, рэакцыю Каардынацыйнай рады по пэўным пытанням міжнародным, і пачалася такая дыскусія абсалютна пра розныя юрыдычныя, бюрократычныя, арганізацыйныя пытанні, что такое адчуванне, что калі да абмеркавання ініцыятывы Арцёма і дойдзе справа, то тады, калі это ўжо нікому не будзе не патрэбна, не цікава. Так вот, як працуе і як камунікацыя ўвогуле адбываецца? Таму что там столькі, ну, как бы так, прэтэнзій, наездаў і, як кажуць, булінга ці чаго пахлешча бывае, что, выбачайце мяне, як там можна працаваць? Давайте, Александр, пачнем з вас. Ну, па-першае, ёсць два трека. Першы трек — гэта тая частка, дзе праца ідзе у тым ліку у межах таго статута, які быў прыняты Каардынацыйнай рады другого склікання. Гэта працоўная група по унесенню змянення ў гэты самы рэгламент. Там ёсць 8 чалавек, якія працавалі 8 гадзін, напэўна, ці 6 гадзін ўсё ж таки у суботу, падоўжваюць працаваць зараз, і там ідзе пастацейнае абмеркаванне по радкам, з чым згодны ўсе, і гэта будзе как, ну, неяк замацавана, і по якім пунктам. Я сёння уже назваў два пункты, ёсць яшчэ пункты. Гэта, напрыклад, адмена рэйтынгавага галасавання ці вось гэтае самае прыгоннае права. Я вельмі рады, что Андрей падтрымлівае маю думку, что ну, немагчыма. Я не ведаю, хто туды унёс гэта прапанаванне прыгонного права для дэлегатаў. Так вось, у гэтай частцы ідзе вельмі, мы маем прыклад, як павінна працаваць Каардынацыйная рада. Внутры Каардынацыйнай рады ёсць працоўная група, якая працуе, потым гэта ўсё будзе вынесена на абмеркаванне агульнага паседжання. Я вельмі спадзяюся, што яно ўсё ж таки адбудзецца ў чацверг і будзе вынесена рашэнне. Магчыма, яно мне будзе не падабацца, але была дамоўленасць, што гэта ўсё будзе прынята двумя трацінамі галасоў, і калі будзе вынесена рашэнне, якое мне будзе не падабацца, але яно будзе вынесена двумя трацінамі галасоў, я яго прыму і скажу: «Ну так, мне не падабаецца закон, але гэта закон». У другой часткі мы маем паламаную камунікацыю. Мы маем паламаную камунікацыю, у тым ліку вы бачыце тое, што адбываецца з прапановай Андрэя, прабачце, Арцёма Брухана, прабач, Арцём. Яна мне зноў падаецца вельмі, ведаеце, такой непрапрацаванай і вельмі не. Я уже не пишу об гэтым часе, бо я стаміўся пісаць кожны раз аб тым, што глядзіце, гэта не так, гэта не так. Но, здаецца, Роза Маратовна дакладна написала аб тым, что такое рэзалюцыя, як павінна яна прымацца, што у нас есть працоўныя групы и так далее. У гэты час у нас, на жаль, паламаная камунікацыя, і нічога, акрамя спрэчак вось гэтых неканструктыўных, зараз не адбываецца. Таму я спадзяюся толькі на тое, што ўсё ж таки мы прыйдзем к пагадненню, што что-то будзе прынята, і мы пачнем працаваць у межах нармальных структур Каардынацыйнай радзе, у тым ліку над такімі, ведаеце, рэзалюцыямі. Сама рэзалюцыя мне не падабаецца зноў не па сутнасці, а па форме того, як яна прынята. Гэта крывы дакумент, які зноў шкодзіць іміджу Каардынацыйнай рады, але гэта не з'яўляецца нашым пытаннем. Таму вось так, есть две часткі: одна нармальная, а другая не вельмі. Андрей, ваше бачанне? Да, ну, я скажу, действительно, поломка коммуникации случилась в самом начале, потому что фракция Егорова открыла войну против новых делегатов, да, принятием вот этого положения о мандате. Это было понятно, что это прямой вызов как минимум двум спискам сразу, ну и избирателям в том числе. И этот вызов, конечно, не может быть оставлен без внимания. А второе, когда абсолютное большинство делегатов обратились прям с письмом, письменно, к Егорову с просьбой не проводить первое заседание в той форме, в которой он провел. Он на всех наплевал, сказал: «Я буду по-своему», да, хотя были коммуникации, были прямые коммуникации, все было. Вот он сделал все равно по-своему. В результате, вы помните, случился демарш, невиданный демарш, просто большинство ушло с Зума в момент, когда, значит, Егоров там рассказывал про вот это вот незаконное положение и все остальное. Вот. А те, кто там потом вернулись, они высказали, и Таня Мартынова, и Шабуцкий, они все высказали, что они думают по поводу, значит, этого всего. И вот там оно сломалось. Значит, что мы сделали для исправления? Во-первых, мы открыли чаты. Этого не было при Егорове. Мы запустили новые чаты Координационного совета и сделали их открытыми. Пожалуйста. Вот теперь Дмитрий может наблюдать. То есть мы продемонстрировали абсолютно другой уровень открытости перед людьми, перед избирателями. Да. Во-вторых, ну, вы сами видите, какую они взяли тактику. На любой документ, который выставляется, тут же начинается хайп, что ой, это неправильно, это не так, надо 10 бюрократических процедур. Они также пытались остановить заявление по Андрею Гнету. В то время, когда часы были важны, и они до сих пор очень важны, когда Андрей просил, чтобы максимальная поддержка была сконцентрирована именно сейчас. Вот они взяли и сказали: «Нет, не надо. Уже Евросоюз принял». А мы, КС Беларуси, по поводу судьбы белоруса Андрея Гнета, который находится на грани того, что его выдадут из Сербии в Беларусь, мы должны промолчать. А нам не надо. Мы будем по-другому или что-то другое. Ну, поэтому, конечно, есть эта проблема с коммуникацией. Вы сами читайте, подключайтесь к чатам, читайте. И вы увидите, как на любое конструктивное предложение как бы начинается жесткий наезд, и вы увидите, что это всегда члены старой бюрократической группы. Всегда. Вот кто наезжает, это из прошлого КС-2, вот эти апологеты бюрократии, с которой, собственно, мы пытаемся каким-то образом сладить и побороться. Я верю, что все наладится с новым уставом, что решения будут приниматься на заседаниях, наконец, не в чатах, на заседаниях, на прямо зумах. Мы должны обсуждать, каждый должен высказаться, да, и ставиться на голосование должно решение. Вот, это будет открыто, все могут наблюдать, это может транслировать по Еврорадио, где угодно, ради бога. И на открытых заседаниях, ровно как на заседаниях парламента в Великобритании, на Конгрессе, где-то они в чатах, будут приниматься основные решения. Мне кажется, что это наилучший путь и самый интересный и правильный для избирателей. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, что мы ўжо амаль 56 хвілінаў у эфіры, у нас ёсць у чаце галасаванне. Я зараз задаю апошняе пытанне да абодвух. Таму, калі ласка, тыя, хто яшчэ не прагаласаваў, я заклікаю далучыцца, прагаласаваць, і на заканчэнне мы вызначым, покажем, на чыю карысць больш галасоў аддалі наши гледачы. Пытанне маё будзе такое: ўсё ж такі, нягледзячы на тое, что на самом пачатку нашай размовы, наших дэбатаў Александр Кнырович заявіў про тое, что, ну, можа быть, пора уже и закрывать гэты КС, я тым не менш задам такое пытанне: что і хто можа і мусіць зрабіць, каб праца ўсё ж таки КС набыла канструктыўны нейкі выгляд і каб людзі пачалі нешта канструктыўна рабіць, працаваць, каб потым можна было по выніку пэўнага часа сказаць, что мы зрабілі, мы дасягнулі, мы можем, ну, типа, прынамсі мы спрабавалі, але вот там штосьці пайшло не так, але тым не менш паразуменне магчымае і якім чынам ці не? Александр, калі ласка. Ну, па-першае, я павінен ўсё ж таки адрэагаваць. Ніякая судьба, лёс беларуса, які сядзіць у Сербіі, не залежыць ад пустой бумажкі, якая прынятая 3 дні пасля таго, як Еўразвяз ужо адрэагаваў, якая не у якой няма нічога. Это просто мы, ведаеце, як нас подбрасываць ад абуранасці і заклапочанасці Еўрапейскага звяза, так это тая самая бумажка. Мы заклапочаны. Па-другое, ніякага зварота афіцыйнага. Вось я зараз трымаю ў руках той самы тэкст, які гэтая група, 53 чалавека или не ведаю, колькі іх было, за 2 гадзіны до пачатку першага паседжання ці астатняга паседжання Каардынацыйнай рады другого склікання прыняла і аддала ў СМІ. Тут няма ніякіх зваротаў да Егорова, тут няма ніякіх прапаноў да секретариата. Гэта заява так, уверх, для СМІ. Ніякіх прапаноў тут няма. Тое, что мы павінны зрабіць, как гэта ўсё ж таки запрацавала, у меня, ну, я песіміст. Я бачу, ведаеце, што я бачу? Я бачу тыя прынцыпы, на якіх збіраецца працаваць гэтая самая кабінетная большасць, які сёння озвучыў наўпрост, ну, мой суразмоўца кажа наўпрост: «Мы большасць, чаго вы тут нешта яшчэ прапануеце? Чаго вы тут з гэтым змагаецесь? Мы большасць, і ўсё». Таму у меня вельмі песімістычны погляд на перспектывы, але мы не маем права сысці з гэтай Каардынацыйнай рады. Но пакуль ўсё ж таки ёсць надзея на гэтыя самыя тры пытанні: на пабудаванне гэтага грамадскай палаты, на справаздачнасць з боку Аб'яднанага пераходнага кабінета перад Каардынацыйнай рады і на стратэгію 2025. Мы не маем права сысці ну, до той пары, пакуль гэтае пытанне не вырашана. Ёсць ли канструктыў? Ну, ведаеце, ёсць магчымасць базавацца на абапірацца на вось гэтую самую ініцыятыву Алеся Лабко і Моладзевага наступа як на такую здравую ініцыятыву і крок по кроку ісці вось по гэтаму шляху: прыняць рэгламент, потым пачаць працаваць все ж таки ў камісіях і працоўных групах. Магчыма, гэта будзе цяжка, магчыма, мы будзем крытыкаваць, але я звяртаю увагу: калі я крытыкую, я пишу, что павінна было зрабіць, як гэта павінна было выглядаць. Таму ёсць малая надзея, але яна залежыць, напэўна, не ад мяне і не ад фракцыі зараз «Беларусы», а ўсё ж таки ад той часткі дэлегатаў, якія, ну, магчыма, там неяк эмацыйна вырашылі паваяваць з Ягоравым, які ўжо некалькі тыдняў з'яўляецца просто дэлегатам Каардынацыйнай рады, ўсё, і нічым не кіруе. Я не верю, для чаго з ім зараз ваяваць, ці можа, гэта такая помста на базе, ну, нейкіх адчуванняў асабістага эга. Но я все ж таки гляжу, что есть частка дэлегатаў, якая разумна ставіцца да таго, што Каардынацыйная рада ўсё ж таки павінна быць шырокай, а не вузкай, да, не павінна кіравацца вот гэтымі аўтарытарнымі практыкамі. Таму маю надзею, але гэта надзея вельмі, вельмі слабая. Дзякуй вялікі. Аляксандр Кныровіч выказаў сваё песімістычнае меркаванне. Апошні шанец прагаласаваць у наших гледачоў, і я спадзяюся, аптымістычна выкажацца Андрэй Курэйчык, калі ласка. Слава богу, не Андрей Кнырович. Я абсолютно оптимистически смотрю на развитие событий. Мы начали, наконец, в общем, перестраивать КС после катастрофы второго состава, разгребать эти авгиевы конюшни. И это замечательно. Наконец-то мы стали ориентироваться на избирателей. Что надо делать? Надо меньше про себя, про свои процедуры, про свои эти проблемки. Надо больше про проблемы белорусов. Вот первое решение, которое мы приняли, это про Андрея Гнета. И показали, что белорусский протопарламент интересуется судьбой белоруса конкретного. Надо больше решений про поддержку политзаключенных, про визовые вопросы, про ситуацию с белорусами и их документами, реагировать на внешнеполитическую повестку, то, что Артем предлагает. Не про процедуры и не про уставы, а про это, про то, ради чего мы собрались. Выдавать в мир видение белорусского протопарламента на те или иные события и поддерживать белорусов. И тогда все заработает нормально. А пока нас концентрирует на вот это пункт 125, подпункт 25, а он противоречит пункту 37. И вот это вот начинается байда вокруг бюрократии. Поверьте, во втором составе ее было в разы больше. Слава богу, избиратели отсекли какую-то часть этих бюрократов. Им стало тяжело. Они вот ноют, плачут, жалуются, пишут страшные, значит, посты в Фейсбуке пугающие. А для меня это просто бальзам на душу, потому что эти бюрократы наконец ощутили, что они не могут блокировать реально полезные вещи для белорусов. И поэтому я смотрю очень оптимистично. Я смотрю оптимистично на работу группы по новому уставу. Будет новый устав. Новый устав, слава богу, вместо той адской бумажки. Вот. И я оптимистично смотрю на то, что будет избран нормальный спикер, вице-спикер, комиссии, и что будет больше писем в поддержку Андрея Гнета и других политзаключенных. И если бы их принимали каждый день, я бы голосовал каждый день за такие документы. И не цеплялся бы к каждой запятой, потому что здесь важнее участие, отношение, эмпатия к человеку, а не этот бюрократический унылый взгляд. Ну, раз уже Евросоюз проголосовал, ну мы-то зачем будем уже влазить? Мы всего лишь белорусский протопарламент, ну зачем нам это делать? Нет, я против такого подхода. Больше связи с белорусами, больше связи с избирателями. Приходите к нам в чат, читайте, поддерживайте нас. Спасибо. Дзякуй вялікі. Ну што ж, вось і закончыліся наши дэбаты. Я нагадаю, што сёння дэбатавалі, так бы мовіць, прадстаўнік большасці і прадстаўнік апозіцыі, не будем называть меншасці, апозіцыі. С боку большасці быў ад фракцыі «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду» палітолаг, рэжысёр, блогер Андрей Курэйчык і ад апозіцыі сябра фракцыі «Беларусы», гэта былы блок Пракоп'ева Егорова, бізнесовец і блогер Александр Кнырович. Ну і вось мы маем вынік наших галасавалкі. Таким чынам, у падтрымку Александра Кныровича прагаласавала 34% наших гледачоў, адпаведна, пазіцыю Андрея Курэйчыка падтрымлівае 66% галасоў. Як пажартаваў ужо адзін з наших гледачоў, дзве траціны за Курэйчыка, можете ўносіць змены. Прабачце, трохі меней за две траціны за Курэйчыка. Ну, значит, может прыпыніць дзеянне чаго-небудзь, прынамсі. Прыпынім дзеянне бюракратыі, так. Прыпынім як мінімум сённяшнія нашыя дэбаты, але працягнем іх наступным разам. Дзякуй вялікі. Андрей Курэйчык, Александр Кнырович, Зміцер Лукашук былі з вами у студыі Еўрарадыё. Да сустрэчы, жыве Беларусь! Жыве.